У Беларусі амаль ніхто не размаўляе па-беларуску. Па-беларуску гавораць толькі ў вёсках, але ў вялікіх гарадах амаль заўсёды чуецца руская мова. Мяне завуць Павел. Я звычайны беларускі хлопец, нарадзіўся у невялікім горадзе ля Мінска, сталіцы маёй краіны. Вучуся у лінгвістычным універсітэце. Гэтым летам я вырашыў паспадарожнічаць з маім сябрам. Мы вандруем па Балканах, Іспаніі, Італіі і гэтак далей. І сёння мы знаходзімся ў Косава, у Прыштыне. І мне спадабаецца гэтае месца, і я спадзяюся прыехаць сюды яшчэ раз.